Вітаначкі, нейкі час таму мне прыйшла ідэя, а чаму б не стварыць персанажа па калярам, якія мне напішуць падпісчыкі. Для гэтай мэты я стварыла пост у тэлеграм-канале. У супольнасці Ютуба я вырашыла яго не рабіць, бо звычайна рэакцыя хаця б у выглядзе падабайк з'яўляецца там праз дзень-два. Спачатку я думала, што ствару аснову персанажа, а потым адзначу себе спіс, па чарзе ў якому з каментароў пад постом буду браць каляры. Аднак я ж не сляпы і бачу, што для падобнага ў маім тэлеграм-канале занадта мала чалавек. Таму вырашыла, што цяпер усе напісаныя ў каментарах каляры будуць складзены ўсе ў адну каляровую палітру. У каментарах пад тым пастом мне напісалі ўсяго 3 колеры, і гэта аранжавы, блакітны і сіні. Спачатку гэтыя каляры збілі мяне з панталыку, бо апошнія два былі блізкімі друг да друга, а першы знаходзіўся амаль не супраць іх на каляровым коле. А потым я вырашыла паспрабаваць, бо спалучэнне гэтых каляроў не такое ж паганае, усё ж такі яны амаль кантрасныя, таму тут яшчэ магчыма нешта зрабіць. Невялічкі спойлер, я лічу, што ў мяне ўсё добра атрымалася, да і ўвогуле мне поўнасцю падабаецца той персанаж, якога я зрабіла. Ну, а цяпер пераходзім да таго, як я стварала персанажа. Перад тым, як сесть за стварэнне персанажа, я зноў была спалохана, бо а дзе ж мне рабіць персанажа? У выніку я зрабіла апытанне ў тэлеграм-канале і атрымаўся гача-клуб. Дзякую усім, хто дапамог у выбару. Што ж, калі я села і пачала ствараць персанажа, то ў мяне з'явілася пытанне, а каго ж мне ствараць-то? У мяне было проста 0 ідэй, хто гэта мог быць. Таму я вырашыла рабіць па таму, як вырашу ў працэсе. Да, паганая ідэя, аднак усё роўна атрымалася не так дрэнна, як магло бы быць. Мне нават падабаецца вынік. Скуру я вырашыла зрабіць аранжавай, ну і калі так глядзець, то больш ні для чого, акрамя рота, я не дадавала аранжавага колеру. Ну і гэта добра, бо інакш я б, напэўна, сапсавала выгляд персанажа. Валасы я зрабіла блакітнымі, вопратку і вочы ўжо сінімі. На гэтага персанажа я вырашыла адзець доўгую спадніцу і гэту адносна вялікую накідку. Не ведаю, як правільна называецца гэтая рэч. Дык вось, такую вялікую вопратку я рашыла надзець на персанажа, каб па большай частцы захаваць скуру персанажа на руках і нагах, каб у выніку было менш усяго аранжавага колеру на персанажы. Бо, мне здаецца, інакш ён бы выглядаў больш пагана, як мне здаецца. Цяпер пераходзім да самого персанажа. Імя няхай у яе будзе Льор. Гэта трохі змененае габрэйскае імя, якое мне проста знешне спадабалася. Па працы, мне здаецца, яна бы была тым самым гарным вандроўным гандляром з Майнкрафта. Па знешнасці я б дала ёй 16-20 гадоў, таму няхай ёй будзе 17 з паловай гадоў. Пола у гэтага персанажа не мае ніякага, бо вы самі так вырашылі ў тэлеграм-канале. Аднак персанаж знешне падобен на жанчыну, да і імя дадзенаму персанажу я надала жаночае. Лол. Вось такога персанажа я атрымала ў выніку, ён мне дуже падабаецца. Напішыце, ці падабаецца ён вам і чаму. Яшчэ хачу нагадаць пра тое, што вы можете пакінуць у каментарах пад спецыяльным пастом у супольнасці Ютуба альбо ў каментарах пад пастом у тэлеграм-канале код свайго персанажа ў гача-клуб альбо гача-нокс. Ну а пасля калі-небудзь я зраблю яго рэдызайн, а пасля як-небудзь пазней я зраблю відэа пра гэта. На гэтым усё. Пабачымся ў наступных відэа. Ты говоришь, меня не любишь, я тебе не нужен, но не пропусти момент, когда я стану твоим мужем. Когда мы будем лишь вдвоем на всей этой планете, мы будем счастливы, у нас с тобой будут дети.